Спадару Кабоска, Еўрапарламент днямі агучыў прынятую ім адмысловую заяву адносна Міколы Статкевіча, які, як мы ўсе ведаем, ізноў у турме. Заява называе гэты выпадак прымусовым знікненнем і парушэннем міжнароднага права. Але Лукашэнку, здаецца, гэта не турбуе. Што вы думаеце на гэты конт? Так, яму няма ніякай справы да таго, што мы тут гаворым. На жаль, яго, як вы выказаліся, зусім не турбуе тое, што міжнародная супольнасць кажа пра ягоны рэжым. Але магу сказаць, што яму важна, калі прэзідэнт Трамп яму тэлефануе. І гэта адзінае, што, на маю думку, яму цікава. Акрамя ягоных сталых размоваў з прэзідэнтам Пуціним з Расіі. Але я веру, што нам трэба працягваць ціснуць на яго. Нам трэба працягваць нашыя спробы прымусіць яго паліць. Адзначу, што я паважаю адвагу і мужнасць Мікалая, які быў у турме і якому прапанавалі выехаць за мяжу. Але замест гэтага ён пастанавіў застацца ў сваёй уласнай краіне, змагацца за сваю свабоду і за свабоду сваёй радзімы, і зноў апынуўся ў турме. Трэба вельмі шмат адвагі, каб зрабіць такі выбар. Ці ёсць у еўрапейскага звязу сапраўдныя інструменты або сродкі, можа быць, не каб спыніць Лукашэнку, але хаця б прымусіць яго пачаць адказваць на пытанні міжнароднай супольнасці? На маю думку, мы маем шмат сродкаў, і нашыя асноўныя ключавыя сродкі – гэта санкцыі. І думаю, што санкцыі мусяць заставацца жорсткімі і вельмі сур'ёзнымі, або нават шырэйшымі, пакуль Лукашэнка не вызваліць усіх палітычных вязняў. Бо раней гэта было добрай сёлетняй навіной, калі сотні людзей былі вызваленыя. Тыя сотні людзей, якія ніколі не мусілі трапляць у турму, бо яны не зрабілі нічога дрэннага. Яны проста змагаліся за свабоду і дэмакратыю сваёй уласнай краіны. І яны мелі вялікую адвагу, каб працягваць гэтую барацьбу. Таму Лукашэнка, які ёсць дыктатарам, які не ёсць легітымным прэзідэнтам Беларусі, мусіць вызваліць усіх палітычных вязняў. І гэта нашае патрабаванне. І таму мы ціснем на Еўрапейскую камісію, каб яна працягвала санкцыі, каб не здымаць іх пакуль што, бо проста няма ніякай прычыны для гэтага. Мы бачылі, што здарылася, калі Лукашэнка размаўляў з Трампам. Пасля таго, як Лукашэнка вызваліў некаторых вязняў, Трамп адразу пастанавіў зняць санкцыі з Белавіі, нацыянальнай авіякампаніі Беларусі. Але падкрэслю, менавіта Белавія была непасрэдна адказнай за перавоз тысяч людзей да польска-беларускай мяжы, спрабуючы штурхаць іх праз мяжу ў Польшчу і ў Еўрапейскі звяз. Так рабіць нельга. Я звяртаюся да прэзідэнта Трампа. Вы можаце размаўляць з Лукашэнкам, калі вам заўгодна. Вы прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. Вы цалкам маеце права размаўляць з кім заўгодна. Але вы не можаце так лёгка купляць аргументы Лукашэнкі і дазваляць яму працягваць саджаць у турмы яшчэ больш людзей, бо фактычна ён саджае больш людзей, чым выпускае з турмаў. Вось-вось, вы знялі ў мяне з вуснаў маё наступнае пытанне. Это ўсё фактычна гульня Лукашэнкі, якая ўжо цягнецца нават не гадамі, а дзесяцігоддзямі. Ён арыштоўвае новых палітвязняў, потым ён вызваляе некаторых з іх. Няўжо Еўразвяз не бачыць гэтага? Мы бачым гэта. Я думаю, што мы бачым гэта яшчэ ясней, чым, напрыклад, адміністрацыя ЗША, бо для прэзідэнта Трампа гэта выглядае так, быццам бы свет пачаў сваё існаванне ў студзені пасля ягонай інаўгурацыі. І ён адправіў сваіх людзей размаўляць з Лукашэнкам. Ён нават патэлефанаваў Лукашэнку сам, што было шокавай інфармацыяй для нас. Няма прычыны пачынаць ставіцца да Лукашэнкі як да міжнародна прызнанага прэзідэнта Беларусі, якім ён не ёсць. Так, мы бачым гэта і працягваем казаць, што Лукашэнка не ёсць легітымным лідарам сваёй краіны і што ён мусіць сапраўды пачаць сур'ёзна
сур'ёзна вызваляць палітвязняў, а не саджаць усё новых людзей або тых жа самых людзей ізноў у турму. Гэта, як вы слушна кажаце, проста гульня, а мы тут не для гульняў. Гэта сур'ёзныя рэчы. Гэта пра будучыню Беларусі і пра бяспеку Еўропы. І з вайной ва ўкраіне, з дыктатарам у Беларусе, мы ў Польшы і ва ўсім еўрапейскім звязе проста не можам пачувацца ў бяспецы. Гэта рэальная небяспека і пагроза для нас усіх. І мы мусім зрабіць усё магчымае, каб скараціць уплыў Лукашэнкі і кампаніі на Еўропу. And we have to do all that is possible to reduce the impact on Europe. Документ Еўрапарламенту таксама падкрэслівае рэальнасць прымусовых дэпартацыяў былых палітвязняў. Ці бачыце вы гэта як спробу Лукашэнкі пазбавіцца ад сваіх палітычных апанентаў, або ён проста дэманструе свой страх страціць уладу? Ну, я думаю, што гэта проста капіяванне Пуціна. Я маю на ўвазе, Лукашенко робіць дакладна тое, што зрабіў Пуцін у Расіі. Ты можаш быць часткай апазіцыі, але ты мусіш пакінуць краіну. Гэта вельмі ясна. Ты можаш рабіць што заўгодна, але з умовай, што ты жывеш і дзейнічаеш па-за межамі Расіі або па-за межамі лукашэнкаўскай Беларусі. Але гэта вар'яцтва. Ты ніколі не дасягнеш стану сапраўднай дэмакратыі, калі ў цябе такія намеры, калі ты не дазваляеш людзям, якія маюць іншыя меркаванні, якія думаюць інакш, пачынаць дзейнічаць у сваёй уласнай краіне. Гэта вельмі базавае, гэта фундаментальнае пытанне дэмакратыі. Менавіта так мы арганізаваныя. Кіруемся такімі прынцыпамі. На жаль, Пуцін і Лукашенко арганізаваныя зусім інакш. Гэта як стары постсавецкі шлях, якога проста не можа існаваць у 21 стагоддзі. Гэта архаічная, састарэлая мадэль быць узурпатарамі, быць дыктатарамі. І гэта не мадэль для Еўропы 21 стагоддзя. Мы ніколі не зможам развівацца такім чынам. Гэты дакумент заклікае і да рэабілітацыі, рэінтэграцыі ў грамадства былых палітвязняў. Але амаль 100% з іх цяпер за мяжой. Дык якое грамадства маецца на ўвазе? Літоўскае, польскае ці ўвогуле грамадства? Калі быць сур'ёзным, не мае значэння, у якое грамадства ім прыйдзецца інтэгравацца. Мне найперш балюча назіраць, як гэтых людзей штурхаюць пакідаць сваю радзіму, сваю краіну і пачынаць дзейнічаць з-за мяжы, дзе відавочна уплыў любых іхных дзеянняў вельмі абмежаваны. Я маю на ўвазе, што любому чалавеку важна жыць сярод сваіх людзей, у сваім звыклым асяроддзі, сваім грамадстве, і ім трэба быць свабоднымі, каб рабіць і казаць усё, што ты думаеш. Гэта вельмі базавае патрабаванне для нашага жыцця. Так мы, напрыклад, функцыянуем тут, у Еўрапарламенце. І гэта пра самыя базавыя свабоды, якіх сёння няма ні ў Расіі, ні ў Беларусі. Ці згодныя вы з думкаю, што выпадак Мікалая Статкевіча Лукашенка выкарыстоўвае як месседж, як пасланне для цяперашніх і патэнцыйных пратэстоўцаў у Беларусі? Так, абсалютна. Гэта пагроза для народу Беларусі. Гэта яшчэ адна пагроза. Лукашенко гэтым выразна кажа пра тое, што вы мусіце забыць пра пратэсты. Вы мусіце забыць пра удзел у апазіцыі, бо або я пасаджу вас у турму, або прымушу пакінуць краіну. Гэта проста вар'яцтва. Гэта драма для народу Беларусі, што яны не могуць казаць тое, што думаюць. І дэ-факта яны ўсё яшчэ жывуць у савецкай дзяржаве, хоць Савецкі Саюз перастаў існаваць даўным-даўно. У заяве Еўрапарламенту Мікалай Статкевіч названы сімвалам адвагі і годнасці. Ён зрабіў свой выбар і не пакінуў краіну. Ці згодныя вы з тым, што ягоны выбар зрабіў ягоную сімвалічную ролю яшчэ больш мацнейшай? Глядзіце, заўсёды лёгка сказаць, што я зрабіў бы, калі быў бы там, калі я сяджу тут у даволі камфортным Брусэлі ў Еўрапарламенце. Таму я ніколі не адважуся сказаць, што я зрабіў бы, калі б быў на ягоным месцы. Так, ён вельмі адважны, так, ён вельмі мужны, так, я маю шмат павагі да яго за такое рашэнне. Так, для многіх з нас ён сімвал. Ён сімвал вельмі правільнай, вельмі апраўданай
барацьбы супраць узурпатара, супраць адсутнасці дэмакратыі, супраць парушэння самых базавых правоў чалавека ў Беларусі. А мы падтрымліваем і будзем працягваць падтрымліваць яго і іншых змагароў за свабоду ў Беларусі столькі, колькі будзе патрэбна. І нарэшце дазвольце вам задаць усё ж пытанне ў стылі, што я зрабіў бы. Калі б вы былі на месцы Мікалая Статкевіча, ці вярнуліся бы вы ў турму, або пакінулі краіну, каб працягваць сваю барацьбу за дэмакратыю? І зноў жа я не адважуся сказаць, што я зрабіў бы, калі б быў там, бо гэта ягонае жыццё, гэта ягонае рашэнне. Ён вельмі, вельмі мужны, асабліва ведаючы, што адбываецца ў турмах Беларусі, што са зняволенымі там робіць той жа КДБ, як міліцыя і турэмная адміністрацыя абыходзяцца са зняволенымі. Трэба быць вельмі адважным, каб пастанавіць і зноў вярнуцца ў турму. І таму я захапляюся ім. Дзякую спадару Кабоска. Сёння з намі быў намеснік старшыні дэлегацыі па сувязям з Беларусю Еўрапейскага парламенту Міхал Кабоска.